Дзе набыць кнігі на беларускай мове ў Варшаве? Яшчэ і недалёка ад цэнтра. Канешне, размова пра кнігарню «Кнігаўка» ад выдавецтва «Янушкевіч». Кнігарня знаходзіцца недалёка ад прыпынку трамвая «Порт Пражскі». Ад метро «Ратуш Арсенал» усяго 15 хвілін трамваем і пешшу. Адрас – вуліца Каўпотаўскага, 4. А цяпер рэкамендацыя, што набыць у кнігарні сярод польскіх аўтараў і аўтарак. Пісьменніца Ціна Азевіч і мастачка Александра Заюнт стварылі клёвую кнігу з ілюстрацыямі пра пачуцці. Яна так і называецца «Што робяць пачуцці» і базава створана для дзяцей. Але яна дакладна дапаможа і дарослым бліжэй пазнаёміцца са сваімі пачуццямі. У водгуках чытачы і чытачкі дзеляцца сваім захапленнем ад кнігі, дзе пра кожнае пачуцце распавядаецца адным сказам і адной ілюстрацыяй. Гэта кніга, якую можна выкарыстаць як нагоду паразмаўляць пра розныя пачуцці з дзецьмі, наўпрост у сям'і сярод дарослых, з сябрамі ці каханымі. Спецыяльна для вас зніжка ў 15% на гэтую і іншыя кнігі выдавецтва «Янушкевіч». Прамакод «Зроблена 7». Спасылка ў апісанні пад гэтым відэа.